Малады афіцэр на вучэннях атрымлівае цяжкую траўму, але праз месяц пасля трэпанацыі чэрапа вяртаецца ў строй. Затым ён узначальвае элітны атрад па змаганні з самымі небяспечнымі злачынцамі, атрымлівае падзякі і ўзнагароды ад кіраўніка дзяржавы, а яго жыццё становіцца сцэнаром для фільма. Усё гэта біяграфія палкоўніка Дмітрыя Паўлючэнкі, але ў гісторыю Беларусі ён увайшоў адмоўным персанажам. Па шматлікіх сведчаннях менавіта гэты сілавік кіраваў так званым эскадронам смерці, які займаўся забойствамі апазіцыйных палітыкаў. Злачынствы Паўлючэнкі расследаваў КДБ, але яго выратаваў ад турмы асабісты загад Александра Лукашэнкі. І зараз мы раскажам падрабязней пра гэтага адыёзнага беларускага сілавіка, пасля якога залёту ён знік на 10 гадоў з інфаполя і якія скандалы атачаюць палкоўніка цяпер, калі ён нечакана зноў спатрэбіўся Лукашэнку. У 80-х у спецназе савецкіх унутраных войскаў з'явіліся іспыты на права нашэння крапавага берета, якія падглядзелі ў амерыканскіх камандас. Каб атрымаць адзнаку элітнага байца, трэба было мець выключную фізічную форму, здзейсніць камбініраваны марш-кідок з рознымі перашкодамі, умець трапна страляць з розных відаў зброі, а таксама вытрымаць спарынг супраць некалькіх супернікаў. Нягледзячы на непрыняцце з боку камандавання на першым этапе, практыка у выніку распаўсюдзілася далёка за межы адной роты і пераўтварылася ў сапраўдны культ. Аднойчы артыкул пра крапавыя береты ў часопісе «Аганёк» трапіў на вочы юнаму курсанту мінскай сувораўскай вучэльні Дзіме Паўлючэнку. Ён захапіўся ідэяй стаць менавіта спецназаўцам і далучыцца да шэрагу элітных крапавікоў. Але гэта атрымалася далёка не адразу. Пасля выпуску з мінскага вышэйшага вайскова-палітычнага вучылішча кар'ера Паўлючэнкі забуксавала. На момант развалу СССР малады афіцэр быў шараговым начальнікам палітаддзелу ў армейскім навучальным цэнтры. Узброеным сілам незалежнай Беларусі ідэолагі-камуністы аказаліся непатрэбныя, таму зампаліту давялося шукаць шчасця ў цывільным жыцці. Так у яго біяграфіі з'явіліся дрэваапрацоўчы кааператыў, а таксама падпрацоўка ахоўнікам у і трэнерам дзяцей. Але калі афіцэр паглядзеў па тэлевізары выступ харызматычнага дэпутата Верхоўнага Савета Александра Лукашэнкі, то адразу пабачыў у ім надзею на вяртанне Советского Союза. Для нас великая трагедия была развал Советского Союза, который повлиял на судьбы многих, в том числе офицеров. Развал армии, последующий развал органов внутренних дел. Хотелось сильной власти, хотелось за сильную Беларусь. И Александр Григорьевич вселил во многих надежду, что мы возродимся, что мы будем хоть отдельным государством, но сильным государством, что мы поднимем экономику, что мы поднимем идеологию, социальную сферу. И будем жить как прежде и лучше. У 1994-м Дмітрый Паўлючэнка вярнуўся ў сілавыя структуры. Яго запрасілі ў батальён спецпрызначэння ўнутраных войскаў, больш вядомы як вайсковая часць 3214. У гады разрухі і нізкіх заробкаў апантаны зампаліт, які быў гатовы выканаць любы загад, хутка змог стаць камандзірам роты. Сваю мэтанакіраванасць ён тлумачыў жаданнем дапамагчы ўсталяванню жорсткай улады, якая будзе супрацьстаяць бізнесменам і нацыяналістам, што нібыта заселі ў парламенце. Надоел этот национализм, ведь у нас, по сути дела, управлял страной парламент, избранный из бизнесменов и националистов. И они разворовывали, распродавали наше государство. Я, естественно, пошел в силовой блок, чтобы и своим, в том числе, участием, помочь становлению президента Республики Беларусь и твердой и жесткой власти. Паўлючэнка з гонарам расказваў, што ў адрозненні ад нацыянальна арыентаваных афіцэраў не насіў формы з пагоняй. Замест дзяржаўнай сімволікі ён аддаваў перавагу савецкай чырвонай зорцы. Да ўсяго іншага афіцэр ніколі не забываў пра сваю мару – атрымаць той самы крапавы берет.
Але шлях да яе здзяйснення ледзь не азмрочыўся трагедыяй. У 1995 годзе Дмітрый Паўлючэнка атрымаў цяжкую траўму галавы. Журналістка Ірына Халіп пісала, што здарылася гэта падчас паказальных выступаў перад гасцямі з Францыі. Беларускія спецназаўцы імітавалі вызваленне закладнікаў захопленага будынка. Для большага эфекту байцы спускаліся на тросах з вышыні, выбівалі вокны і заляталі ў памяшканні. Але ў Паўлючэнкі вяроўка абарвалася, і ён упаў з вялікай вышыні. Прычым, па словах Халіп, спецназавец прызямліўся на ногі і спрабаваў зрабіць нешта кшталту кульбіту, але ударыўся галавой і атрымаў трэшчыну ў чэрапе. У бальніцы яму зрабілі трэпанацыю і ўставілі тытанавую пласціну. Тым не менш, ужо праз месяц Дмітрый Паўлючэнка здаваў нарматывы на крапавіка і атрымаў доўгачаканы берэт. Сілавіка, чыя задача была змагацца з небяспечнымі злачынцамі, асабліва моцна цікавілі палітычныя пытанні. Прычым настолькі, што ў сваёй вайсковай часці ён увёў вітанне «Служым прэзідэнту і айчыне» не народу, а асабіста Лукашэнку. Падобна, што гэта было заўважана, бо пасля рэферэндуму 1996 года менавіта Дмітрыю Паўлючэнку даручылі падабраць людзей у каманду для выканання асаблівых даручэнняў. Загад ішоў з самага верху праз тагачасных дзяржсакратара Рады бяспекі Віктара Шэймана і камандуючага ўнутранымі войскамі Юрыя Сівакова. Фактычна, групе спецназаўцаў, якая пазней увайшла ў гісторыю як эскадрон смерці, трэба было распрацаваць схему ідэальнага забойства з немагчымасцю выяўлення трупаў. Першымі ахвярамі паўлючэнкаўскага атраду сталі крымінальныя аўтарытэты і банды, якія тады лютавалі ў беларускім памежжы і на міжнародных трасах. Злодзей у законе Шчаўлік атрымаў таямнічы званок на мабільны, пасля чаго проста ў тапках выйшаў з хаты на пару хвілін і больш яго ніколі ніхто не бачыў. Так жа загадкава назаўжды знік злодзей па мянушцы Траца. Ад яго засталася толькі пустая машына. Таксама байцы эскадронаў смерці ладзілі засады на транзітных трасах і проста на месцы знішчалі бандытаў без суда і следства. Целы знікалі і ўсё спісвалі на ўнутраныя разборкі ў крымінальнай сферы. Але ж у 2013 годзе сам Лукашенко нечакана публічна расказаў падрабязнасці гэтых аперацый. Я вынужден был принять радикальное решение. Собрали несколько групп, взяли, и машин-то мало было, этих крутые автомобили взяли и устроили ловушки на этой трассе. От вашей границы до Бреста. Всех, кто сопротивлялся из бандитов, расстреливали на месте. 3 группы таких уничтожили, 4-й не было. И до сих пор тихо и спокойно. Может, это слишком, но я не находил другого метода ответить на этот разбой, как дать в морду. У выніку за Александром Лукашэнкам хутка замацавалася рэнамэ чалавека, які перамог у сваёй краіне арганізаваную злачыннасць. Але ў 1999 годзе ў Мінску раптам зніклі без вестак далёкія ад крыміналу людзі. Былы міністр унутраных спраў Юрый Захаранка, экс-старшыня Цэнтрвыбаркама і дэпутат Віктар Ганчар, а таксама бізнесмен Анатоль Красоўскі. У ліпені 2000-го той жа лёс напаткаў і тэлеаператара Дмітрыя Завадскага. Улады не спяшаліся расследаваць гэтыя загадкавыя выпадкі, і гэта адразу дала падставы меркаваць, што да злачынстваў можа быць датычны Александр Лукашенко. Ён усё адмаўляў і сцвярджаў, што яго палітычных апанентаў насамрэч выкралі праз грошы, а вінаватым у знікненні свайго былога аператара абяцаў адкруціць галаву. Эта акция не пройдет. Дмитрия мы все равно найдем. Мы его найдем, но виновным свернем голову. Кароткі часовы прамежак паміж рэзананснымі здарэннямі ў сваю чаргу адзначыўся неверагодным кар'ерным узлётам Дмітрыя Паўлючэнкі. Спачатку ён быў прызначаны камандзірам новастворанага спецыяльнага атраду хуткага рэагавання, але ўжо праз лічаныя месяцы малады афіцэр стаў камандзірам той самай вайсковай часці 3214.
20 лістапада 2000 года рэдакцыі беларускіх газет атрымалі ананімны ліст, падпісаны афіцэрам камітэта дзяржбяспекі. Сцвярджалася, што КДБ выйшаў на след выкрадальнікаў Дмітрия Завадскага. Злачынцамі былі дзейныя былыя супрацоўнікі службы бяспекі прэзідэнта ды іншых спецпадраздзяленняў, якія прызналіся ў забойстве аператара і дачыненні да знікнення Ганчара. Следству, як пісаў аўтар ліста, увесь час перашкаджала Рада бяспекі і асабіста Александр Лукашенко. Ён не дазволіў правесці эксгумацыю цела Завадскага, а таксама загадаў перадаць справу ад КДБ ў міліцыю, каб разваліць расследаванне. На наступны дзень пасля рэзананснага ліста начальнік крымінальнай міліцыі Мікалай Лапацік напісаў рапарт на імя міністра ўнутраных спраў Уладзіміра Навумова. Гэта фактычна быў першы афіцыйны дакумент, у якім расказвалася пра існаванне эскадрону смерці пад кіраўніцтвам Дмітрия Паўлючэнкі. Сцвярджалася, што напярэдадні знікненняў Захаранкі, Ганчара і Красоўскага па даручэнні Віктара Шэймана спецназаўцу перадавалі з мінскага СІЗА нумар 1 унікальны пісталет, з дапамогай якога на валадарцы выконвалі расстрэльныя прысуды. Гэта было патрэбна для таго, каб нават пры выяўленні трупаў было немагчыма выявіць паходжанне зброі. Генерал Лапацік адзначыў, што разам з перадачай пісталета ўсё той жа Шэйман даваў Дмітрию Паўлючэнку указанні па фізічнай ліквідацыі апазіцыянераў, якіх пасля хавалі на спецучастку паўночных могілак. Яшчэ праз суткі старшыня КДБ Владимир Мацкевич накіраваў генпракурору Олегу Бажэлку пастанову аб арышце на 30 сутак камандзіра брыгады спецназа. Падчас допыту ў амерыканцы Паўлючэнка папрасіў зрабіць адзін тэлефонны званок і ўжо на наступны дзень выйшаў з ізалятара, як ні ў чым не бывала. А Мацкевіча з Бажэлкам менш чым праз тыдзень звольнілі. Па злой іроніі лёсу наступным генпракурорам Беларусі стаў Віктар Шэйман, у якога нават не было адпаведнай адукацыі. Кажуць, што менавіта яму званіў са следчага ізалятара Дмітрий Паўлючэнка. Лукашенко ж пазней расказваў, што яму не хапіла доказаў віны спецназаўца, таму ён загадаў яго адпусціць. А ў 2002 годзе кіраўнік Беларусі асабіста прыязджаў у часть 3214 і дзякаваў яе камандзіру. Спасибо сказать я сегодня должен тем людям, которые содержат в таком состоянии воинское подразделение. Вам, подполковник Павлюченко, я очень благодарен. Вы должны защитить своих родителей, свои семьи от этого, пусть даже мелкого криминала, который у нас сегодня существует. У тым жа годзе за выкраданне Дмітрия Завадскага асудзілі былога байца Алмаза Валерыя Ігнатовіча і ягоных паплечнікаў Дмітрия Маліка і Алексея Гуза. Уся справа была нібыта ў асабістай помсце аператару за тое, што той у інтэрв'ю расказаў пра затрыманне алмазаўцаў у Чачні, а таксама пра тое, што на баку сепаратыстаў ваюе шмат беларусаў. Ігнатовічу прысудзілі пажыццёвае, але цела Завадскага так і не знайшлі. Што тычыцца забойства Захаранкі, Ганчара і Красоўскага, то тут расследаванне ні да чаго не прывяло. Аднак на гэтым гучныя палітычныя знікненні спыніліся. У нулявыя Дмітрий Паўлючэнка, які, дарэчы, разам з Шэйманам, Сіваковым і Навумавым трапіў пад еўрапейскія санкцыі, дбаў пра асабістае. Былы ідэйны камуніст ператварыўся ў верніка і пабудаваў на тэрыторыі сваёй вайсковай часці храм, за што атрымаў ад рускай праваслаўнай царквы ордэн князя Уладзіміра. Прычым перад тагачасным патрыярхам Алексіем асабіста хадайнічаў знакаміты мітрапаліт Філарэт. Паўлючэнка фактычна жыў на працы і, каб далёка не хадзіць, круціў раманы са сваімі падначаленымі. Яго другая жонка была фельчаркай у часці 3214, а іх агульны сын Артемій літаральна стаў дзіцём спецназу. Бацька вучыў яго адзінаборствам і страляць з рознай зброі. Паўлючэнка-малодшы, дарэчы, у выніку таксама стаў сілавіком і здаў на крапавы берет. Але, як ні дзіўна, яго бацька марыў рэалізавацца як тата дзяўчынкі. Дмітрий Паўлючэнка расказваў, што яго першая жонка забрала дачку і з'ехала ў Канаду. Калі гэта адбылося, дакладна невядома, але падобна, што яшчэ на зары ягонай вайсковай службы. І ў пачатку сакавіка 2006 года мара сілавіка здзейснілася. Дзяўчынцы далі звычайнае на першы погляд імя – Сабрына, але з адной важнай акалічнасцю.
Па-руску яно пісалася праз літару О. Атрымлівалася, што Паўлічэнка назваў сваю дачку ў гонар спецатраду хуткага рэагавання ад абрэвіатуры СОБР і вельмі гэтым ганарыўся. Трэцяе дзіця ў палкоўніка, дарэчы, нарадзілася па-за шлюбам, а яе маці аказалася капітанам спецназу ўнутраных войскаў Александрай Кірыловіч. Але першыя тыдні малады бацька праводзіў не з нованароджанай дачкой, а ў шэрагах сілавікоў, бо быў самы разгар прэзідэнцкіх выбараў. Дмітрый Паўлічэнка спачатку адзначыўся збіццём кандыдата Александра Казуліна, які спрабаваў патрапіць на ўсебеларускі народны сход. А пасля дапамагаў разганяць намётавае мястэчка на Кастрычніцкай плошчы. На Дзень волі, калі калона пратэстоўцаў на чале з Казуліным рухалася ў бок Акрэсціна, палкоўнік упершыню ў гісторыі Беларусі загадаў выкарыстаць светлашумавыя гранаты і газ. Дарэчы, у 2020-х, калі Паўлічэнка зноў стаў героем тэлеэкранаў, падзеі 2006 года ён грэбліва назваў казлабаранскай рэвалюцыяй. В памяти всплывают события тех дней, бессонные ночи. Это очередная попытка очередной революции. Ее, кажется, называли джинсовой или васильковой. Мы про себя ее называли козлобаранской. По фамилиям, будем говорить, представителей, руководителей этой революции. Казулина и Миленкевича. Миленкевича настоящая фамилия Баран. Здавалася, што знакавы сілавік, якога называлі бацькам спецназу і які ператварыў сваю часць у эфектыўны механізм запалохвання, будзе працаваць да пенсіі. Больш за тое, у 2008 годзе Беларусьфільм выпусціў на тэлеэкраны серыял пра будні беларускіх спецназаўцаў. Галоўнага героя крапавага берета, падпалкоўніка Паўлова, спісвалі з Дмітрыя Паўлічэнкі, і акцёры імкнуліся падабраць вельмі падобнага. У выніку сілавіка сыграў расійскі артыст Сергей Селін, больш вядомы як Дукаліс з вуліц разбітых ліхтароў. Аднак у кастрычніку таго ж 2008-га палкоўніка раптоўна знялі з пасады. Камандзіра 32-кі прызначылі намеснікам кіраўніка корпусу аховы грамадскага парадку ўнутраных войскаў. На паперы гэта магло выглядаць як павышэнне, аднак Дмітрыя Паўлічэнку пазбаўлялі самага для яго важнага – рэальнага камандавання. На новым месцы ён не пратрымаўся нават паўгода, і ў сакавіку 2009-го яго звольнілі. Афіцыйная версія па хваробе. Аднак выглядае, што сапраўднай прычынай былі амурныя справы Паўлічэнкі, якія палічылі дыскрымінуючым фактарам. Другая жонка нават пасля разводу моцна ўплывала на яго, і звычайна рашучы спецназавец банальна заблытаўся ў жанчынах. Як сцвярджала згаданая раней журналістка Халіп, палкоўнік запіў і перастаў з'яўляцца на службе, а Александра Кірыловіч, маці дачкі Паўлічэнкі, проста не вытрымала і сышла ад жаніха за месяц да вяселля. У 2010-е пра сілавіка-адстаўніка амаль не згадвалі. Дмітрый Паўлічэнка сфокусіраваўся на кіраванні асацыяцыі ветэранаў спецназу «Честь», што дазволіла яму працягнуць круціцца вакол любімай вайсковай часці. Але нават у часы палітычнай адлігі з яго ніколі не здымалі санкцый. Аднак у снежні 2019 года прозвішча Паўлічэнкі зноў з'явілася ў загалоўках СМІ. Нямецкае выданне Deutsche Welle выпусціла інтэрв'ю з Юрыем Гараўскім, які называў сябе удзельнікам таго самага эскадрону смерці. Незадоўга да таго мужчына ўцёк з Беларусі і папрасіў палітычнага прытулку ў Швейцарыі. Гараўскі пералічыў прозвішчы датычных да выкрадання ў Захаранкі, Ганчара і Красоўскага, а таксама пацвердзіў, што непасрэдным забойцам быў Дмітрый Паўлічэнка. Бойцы бы, мы исполнители, мы задерживали. Не мы нажимали на спусковой крючок, не мы, скажем так, приводили в исполнение приказ о ликвидации. Это делал Павліченко. Он нажимал на спусковые крючки. Паўлічэнка на новыя сведчанні адрэагаваў даволі нервова. Адным журналістам ён адказваў, што не ведае, хто такі Юрый Гараўскі, іншым, што такі баец быў, але не ў ягоным атрадзе, а з унутраных войскаў яго нібыта выгналі за вымагальніцтва. Аднак палкоўнік хлусіў, бо героі рэзананснага інтэрв'ю хутка знайшлі на фота з мерапрыемства Паўлічэнкаўскай асацыяцыі «Честь» разам з яе кіраўніком. Таксама маладога Гараўскага апазналі на старым дакументальным фільме пра спецназ. З'яўленне новага важнага сведкі ніяк не паўплывала на афіцыйнае расследаванне. Беларускія ўлады не спяшаліся шукаць вінаватых у знікненні праціўнікаў Лукашэнкі. А пасля тэма зноў забылася, бо здарыўся жнівень 2020 года. І тыя падзеі дазволілі Дмітрыю Паўлічэнку зноў заявіць пра сябе.
На праўладных мітынгах ён расказваў пра спецназ, які абараніў Мінск ад банд Тихановскай і абкуранай моладзі. Банды Тихановской, эти экстремисты, наемники, уголовная среда. К сожалению, молодежь, некоторая часть, опоенная, окуренная, начала громить наш город. И опять ОМОН и спецназ стал на защиту. 3 суток мы стояли вместе с ветеранами, вместе с спецназом и ОМОНом. И разгромили их на голову. Не дадим же дальше продвижению этих экстремистских идей, экстремистских целей. За батьку, за Беларусь! За Беларусь! Некаторыя журналісты тады нават пісалі, што Паўлічэнка нібыта асабіста кіраваў разгонамі акцый пратэсту, але падобна, што гэта было перабольшаннем. Тым не менш, палкоўнік зноў стаў героем прапаганды і любімцам Рыгора Азаронка. У яго рэпартажах спецназавец заклікаў разабрацца з сілавікамі, якія недастаткова праявілі сябе ў 2020-м, а таксама абражаў Валерыя Сахашчыка, калі той далучыўся да каманды Святланы Тихановскай. Начиная с Валеры Сахачик. Ну, Сахачик, ты не Сахачик, ты сахатый лось. Я с тобой дружил, мы с тобой подымали, я свою бригаду, ты свою. Чего ж ты продался за 5 копеек или за 5 там чего там у них злотых? И все остальные, это люди-предатели. А ў іншым шоу Дмітрый Паўлічэнка прыйшоў да высновы, што самым небяспечным праціўнікам Александра Лукашэнкі за ўвесь час быў Зянон Пазняк. Самым сильным, опасным, будем говорить, оппонентом президента, это лидер в то время очень многочисленной партии БНФ Зенон Станиславович Пазняк. Это самый сильный. Это был самый сильный наш противник, самый такой изощренный, самый, наверное, интеллектуальный и своей харизмой способны поднять довольно большое количество людей. Паралельна з другой хваляй славы у атачэнні Паўлічэнкі сталі з'яўляцца розныя цьмяныя персанажы. Ужо ў 2020-х ён зрабіў сваім намеснікам Сергея Заслаўскага. Мужчына, чыё сапраўднае прозвішча было Аўтуховіч, называў сябе маёрам унутраных войскаў і рэкардсменам кнігі рэкордаў Гіннеса, але насамрэч аказаўся махляром-рэцыдывістам, якога суд замест калоніі адправіў на прымусовае псіхіятрычнае лячэнне. А нядаўна мы звярталі ўвагу на Мсціслава Мекту. Былы крымінальнік таксама прадстаўляўся дзеячам арганізацыі ветэранаў спецназу «Честь» і фатаграфаваўся з Паўлічэнкам. Шчодры палкоўнік нават выпісаў новаму сябру сувенірны медаль. Аднак скандалы ніяк, прынамсі публічна, пакуль не адбіваюцца на рэпутацыі Дмітрыя Паўлічэнкі. На яго вачах збываецца яшчэ адна мара. Па ўсёй краіне пладзяцца вайскова-патрыятычныя класы і дзяцей замбуюць мілітарысцкай прапагандай. За сваю шматгадовую службу і неаспрэчнае выкананне страшных прыказаў палкоўнік здабыў няшмат. Трохпакаёўку ў мінскай панэльцы і домік у Лепелі, які даўным-даўно перапісаў на Артемія, сына, якім ён падобна моцна ганарыцца. Малады спецназавец браў непасрэдны ўдзел у затрыманнях па палітычных справах і здзекаў з простых беларусаў. І гэтым, выглядае, сам сабе падпісаў прысуд, як калісьці і бацька.